Вызвалення журналіста і дзеяча польскай меншасці Анджэя Пачобута. Падзею, якая выклікала шырокі рэзананс як у Польшчы, так і за яе межамі. Пані Бартку, дзякую, що знайшов пан час на розмову. Падар Бартак, дзякуй, што знайшлі час на размову. Як і калі вы даведаліся пра вызваленне Анджэя Пачобута, у якіх умовах рыхтавалася гэта вызваленне і ці былі асцярогі, што ўсё можа не атрымацца? To się może nie udać. Так, то, чи то się uda, to było niejasne do samego... Так, да самага канца не было зразумела, ці ўсё атрымаецца. Фактычна, да таго моманту, пакуль Анджэй не перасек польскую мяжу. І да апошняга не было ўпэўненасці, што чалавек, якога мне правядуць на мяжу, гэта сапраўды Анджэй. І што ён увогуле вырашыць перайсці. Я падрыхтаваў для сябе некалькі аргументаў, каб пераканаць яго паехаць у шпіталь, каб яго нехта гледзеў, каб проста угаварыць яго выбрацца з той страшнай краіны. Był pan w ogóle taką jedną z pierwszych osób. Вы былі адным з першых людзей, якія сустрэлі Анджэя. Пра што вы гаварылі ў дарозе? Вядома, што палітвязні часта знаходзяцца ў інфармацыйнай ізаляцыі і маюць абмежаваны доступ да навінаў. Пра што пытаўся Анджэй, што яго найбольш цікавіла? O co pytał Andrzej? Co go w ogóle najbardziej tak interesowało? Ja go zapytałem, czy wie o tym, że jest wojna w Ukrainie. Я спытаў яго, ці ведае ён пра вайну ва ўкраіне. Ён адказаў, пра вайну чуў. Потым удакладніў, вайна ў Іране? Так, ведаю. То бок ён у цэлым быў у курсе падзей, бо меў нейкі доступ да афіцыйных беларускіх дзяржаўных медыя. Ja rozmawialiśmy po prostu o wszystkim, o tym, jakby tam... Мы гаварылі пра ўсё, як яму там было, што адбывалася ў нас, што мы рабілі дзеля яго, як ён спраўляўся з гэтай страшнай сістэмай, як выглядаў яго турэмны дзень, які ціск і катаванні на яго аказвалі. Tortury, presję na jego wywierano. Што ён казаў пра тое, як спраўляўся ў гэтай сістэме? Z tego, co opowiadał, po prostu... З таго, што ён расказваў, ён можна супрацьстаяў усім спробам прынізіць яго і прымусіць супрацоўнічаць з турэмнымі ўладамі. Яго не білі, і гэта, напэўна, адзіны невялікі плюс у гэтай гісторыі. Але на яго аказвалі велізарны псіхалагічны ціск. Ён мусіў вытрымліваць жыццё у ШІЗА, у карцеры, у ізаляцыі, у сітуацыі, калі ў камеры акно было адкрытае і ўдзень, і ўначы, і там было проста страшэнна холадна. Казаў, што яму вельмі дапамагалі фізічныя практыкаванні. Straszliwie zimno. Mówił, że ćwiczenia fizyczne bardzo mu pomagały. Panie Bartku, Беларуская прапаганда цяпер падкрэслівае, што Анджэй можа вярнуцца ў Беларусі, што для яго няма ніякіх абмежаванняў. Ці разглядае ён такую магчымасць? Andrzej rozważał taką możliwość. No, na pierwsze pytanie Andrzeja na granicy, jakie mi zadał. Першае пытанне, якое Анджэй задаў мне на мяжы, а потым і прэм'еру Туску, было, ці магу я вярнуцца. І, канешне, Польшча свабодная краіна, і кожны можа сам вырашаць, што рабіць са сваім жыццём. Калі ён захоча вярнуцца, ніхто яму гэтага не забароніць. Але я б вельмі моцна яго ад гэтага адгаворваў. Мы маем прыклад Алексея Навальнага і ведаем, чым гэта скончылася. Я не хачу, каб гэта паўтарылася, тым больш сёння беларуская прапаганда выпусціла матэрыял, у якім адзін з прапагандыстаў сказаў, што Анджэй заслугоўвае смяротнага пакарання. Мне здаецца, гэта вельмі супярэчлівыя сігналы. Маўляў, вярнуцца можа, але пры гэтым заслугоўвае смерці. Гэта добра паказвае, што такім пасланням давяраць нельга. Dlaczego uwolnienie Andrzeja jest... А чаму вызваленне Анджэя такая важная падзея для палякаў? Andrzej nie był szpiegiem, Andrzej nie był... Анджэй не быў ні шпіёнам, ні злачынцам, ён не займаўся ніякай крымінальнай дзейнасцю. Анджэй быў проста журналістам, які трапіў у лагер толькі таму, што быў журналістам і актывістам Саюза палякаў у Беларусі. Нарэшце гэтае сонца свабоды для яго ўзышло. Мы спадзяваліся, што гэта адбудзецца значна хутчэй, але давялося чакаць 5 гадоў. І ўсё ж урэшце атрымалася. Ён цяпер з намі паступова прыходзіць у сябе, і я спадзяюся, што застанецца тут. No i myślę, że zostanie tutaj, no, mam nadzieję. Też mamy nadzieję na to. Мы таксама на гэта спадзяёмся. З намі быў Бартак Вілінскі, журналіст газеты «Выборчая», госць тэлеканала «Белсат». Вялікі дзякуй вам за размову. Dziękuję bardzo. Дзякуй вялікі. Нагадаю, Барташ Вілінскі распавёў, як ён сустракаў Анджэя Пачобута. Але цікава паразмаўляць пра тое, што атрымаў Лукашенка за вызваленне гэтых палітвязняў, якія вынікі можна заўважыць ад гэтага амаль шпіёнскага абмену. І зараз будзем разбірацца разам з галоўным рэдактарам выдання reform.news Фёдорам Паўлічэнкам. Фёдор, вітаем цябе. Добрый день. Глядзі, 28 красавіка паміж Беларусю і Польшай адбыўся абмен зняволенымі паводле формулы 5/5. А ў спісах, акрамя грамадзянаў Беларусі і Польшчы былі грамадзяне Расіі, Казахстану, Малдовы. А
усе прапагандысцкія беларускія каналы ў эйфарыі, і яны, вось, гляджу, нават называюць гэта аперацыяй 7 выведак. Чаму такі менавіта склад удзельнікаў? Чаму выпусцілі зняволеных з гэтых краін, грамадзян гэтых краін? Ну, можа, адказу мы не атрымаем, можна толькі паразважаць, чаму столькі было удзельнікаў. І відавочна, што колькасць гэтых удзельнікаў гэта спроба націснуць на Лукашэнку. То бок у Польшы былі нейкія аргументы, назовем так, былі магчымасці кагосьці абмяняць на Пачобута, і даволі складаную схему, у тым ліку Польша арганізавала, каб ужо мець гаранты, каб Анджэй Пачобут быў вызвалены. Зараз дастаткова шмат інфармацыі распавядаюць удзельнікі гэтых перамоваў, польскія чыноўнікі, палітыкі, і яны кажуць, што гэта цягнулася там больш за год, што зрывалася некалькі разоў, і што вось толькі удзел шмат якіх краін дазволіў гарантаваць гэты абмен, дазволіў вызваліць Анджэя Пачобута. Я думаю, з гэтым звязанае тое, што так шмат было удзельнікаў. А што Лукашенко атрымаў ці атрымае? Ну, глядзіце, наколькі мы разумеем зараз, і спецпрадстаўнік прэзідэнта США пра гэта таксама наўпрост кажа, справа ў тым, што гэта частка буйной так званай здзелкі паміж США і Лукашэнкам, і былі перамовы у тым ліку наконт Анджэя Пачобута, і Амерыка ціснула на Лукашэнку, і казаць пра тое, што ён атрымаў, ён атрымаў працяг перамоваў з США ў першую чаргу. А па-другое, мы бачым, што гэты абмен у тым ліку на беларускіх шпіёнаў, лукашэнкаўскіх шпіёнаў, і я адзначыў бы гэтага малдоўскага былога высокапасадоўцу, які насамрэч, гэта, ведаеце, гэта такая перамога для беларускай спецслужбы атрымаць такую фігуру у якасці агента, і, безумоўна, калі б яны не прыклалі высілкаў, каб яго вызваліць, хто б супрацоўнічаў з нейкім там беларускім КДБ. А так, мы бачым, што яны рэнамэ свае падтрымалі. Вось, можа, гэта і атрымаў Лукашенко. Я думаю, што дастаткова. То бок, як не глядзі, ўсё ж, з якога боку не глядзі, гэта гандаль атрымліваецца. Мы бачым, што тут гандаль, що, ведаеце, мы ведаем, што Лукашенко гандлюе людзьмі, а тут яшчэ ўцягнуў гэты гандаль так шмат краінаў, і атрымалася, што ён як ракавая пухніна выкідвае гэтыя свае хваробу сваю на іншыя краіны. Так, жартаваць-то можам, але мы бачым, што Беларусь проста як нейкі сучасны беларус Лукашенко, як нейкі Хамас, які яшчэ ўцягвае і іншыя краіны ў гэты гандаль. А ці сапраўды гэта беларускія спецслужбы і менавіта Лукашенко і ягонае атачэнне гэтым займалася? Ці, мабыць, гэта інтарэсы Расіі ці нейкіх іншых краінаў, якія таксама мелі пры абмене сваіх грамадзянаў? Мы бачым, што Лукашенко хацеў за Пачобута шмат. Такі козыр у перамовах з Польшай, але відавочна не хапала часу, каб ужо гандаль зрабіць з палякамі. І відавочна, што яго мусілі вызваліць у межах гэтых перамоваў з США. Вызвалілі шмат людзей, якіх проста вызвалілі, таму што США здымалі санкцыі, напрыклад. І мы бачым, што проста ўжо такое адчуванне, што ў апошні момант хоць штосьці там атрымаць ад палякаў, вось давайце гэта правернем праз спецслужбы. Неяк так гэта выглядае, безумоўна, проста брыдка разважаць на гэты конт, але вось такая сістэма, яна так гандлюе людзьмі, і выгандлівала для сябе некалькі шпіёнаў. Я чуў, хтосьці з польскіх палітыкаў распавядаў, калі яго запыталі, а зараз якія пасля вызвалення Пачобута, якія адносіны будуць паміж Польшай і Беларусі, ён адказаў так: раней адносіны былі вельмі кепскія, а зараз яны вельмі кепскія. Так, это замміністра замежных спраў Польши, он казаў, што было -20, а зараз -15. І тут, безумоўна, пра гэта таксама цікава паразважаць, што здарыцца далей з польска-беларускімі адносінамі. І выглядае так, што хацеў бы, канешне, я б хацеў, каб адносіны палепшыліся, каб беларусы атрымлівалі больш польскіх візаў, каб чыгунка запрацавала. Шмат якіх можна дамагчыся
ну не тое што саступак, насамрэч саступак для беларускага грамадства, але выглядае так, што ну не будзе можа быць такіх відавочных саступак. Магчыма, будуць больш умацоўвацца нейкія сувязі эканамічныя паміж тымі ж самымі лукашэнкаўскімі структурамі, ці там, напрыклад, нейкія нафтавыя угоды могуць быць, ці, напрыклад, вось пра гэта тоже шмат разважаюць, пра тое, што зацікаўлены быў нават у гэтым абмене Кітай, потому что есть транзит, была спроба націснуць на Лукашенко праз спыненне транзіту з боку Польши, і, безумоўна, у гэтай гульне быў таксама Кітай. Ну вось, атрымліваецца, што калі і будуць нейкія пацяпленне нейкае адносінаў, ну пацяпленне як, з мінус 20 да мінус 15, то можа тычыцца ў першую чаргу стабільнага транзіту. Ну і па-другое, я думаю, што вышэй за тое, чаго могуць дамагчыся амерыканцы, напрыклад, каб запрацавала амбасада, каб там нейкія частка санкцый былі знятыя. Ну, далей палякі, ну, на мой погляд, не пойдуць. Ну, вось это столь такая, куды ўжо вышэй скокаць палякі не будуць. Добра, а Коул, як яго імя? Джон Коул, напісаў у Экс, што ягоная каманда працавала над абменам, а Наўроцкі паведаміў, што Пачобута вызвалілі дзякуючы перамовам прэзідэнтаў Польшчы і ЗША. Навошта ЗША ўсё гэта? Дзе ЗША, дзе Беларусь, якія там... І ці гэта абяцанкі нейкія, вось якія, напрыклад, Коул прыехаў у Беларусь, нешта паабяцаў, я там дапамагу з Літвой, з Польшай наладзіць. Мы ўжо задавалі гэтае пытанне апошні час цябе, але ж... Глядзіце, там... Што? Навошта гэта ім? Глядзіце, безумоўна, відавочна, што гэта ціск амерыканцаў, у іх ёсць нейкія планы, можа, на Лукашэнку, можа, яшчэ нейкія планы на Беларусі, не ведаю, там, калі, шмат было такой канспіралогіі, пакуль невядома гэта, але ёсць краіны, якія могуць наўпрост уплываць на прыняцце рашэнняў. Ну, то бок для тых ЗША, тых самых, напрыклад, меркаванне Польши, ці Літвы, ці Латвіі, гэта іх хаўруснікі, саюзнікі, па НАТО, гэта краіны, якія працуюць шмат гадоў, маюць рэпутацыю. Для США гэта, безумоўна, больш важныя партнёры, чым Лукашенко. І меркаванне гэтых краінаў, яно важнае. Калі Польша хоча атрымаць Анджея Пачобута, які сімвал просто для польскага грамадства, для беларускага грамадства, то, безумоўна, у першую чаргу амерыканцы будуць ціснуць на Лукашенко, каб вызваляў гэтых людзей, а не, напрыклад, нейкага звычайнага беларуса, якога ніхто не ведае. Гэта, безумоўна, цынічна, але так усе краіны рабілі. Мы ведаем, што у першую чаргу вызвалялі там амерыканскіх грамадзянаў, літоўскіх, латышскіх, эстонскіх і так далей, там японскіх. Карацей, ёсць партнёры з ЗША, іх саюзнікі, і ў першую чаргу ЗША чуюць сваіх партнёраў. Добра, а тады могуць Злучаныя Штаты, я не ведаю, хто там, Коул, Трамп, Вэнс, Абама, Рэйган, зрабіць так, каб зупыніць гэты вось гандаль, бясконцы гандаль, абарваць гэты ланцуг. Ну, Ён жа выпускае, на наступны дзень ён новых людзей бярэ, арыштоўвае. Ну, вось як гэта спыніць? Ну, калі б я ведаў адказ, я нават тут і не сидзеў, можа, там уже вёў перамовы нейкія, але, безумоўна, гэта, ну, не тое, што ў інтарэсах ЗША, але яны могуць гэта зрабіць. І тут, безумоўна, залежыць ад таго, якая тая самая угода, здзелка будзе паміж ЗША і Лукашенко. Мы шмат разоў чулі, на жаль, ад амерыканскіх чыноўнікаў, што гэтыя вызваленні, гэта проста пабочны эфект, што ёсць нейкія іншыя дамовы, ёсць іншы інтарэс, а вось проста трэба весці сябе неяк там нармальна, каб не было такіх ужо скандальных сітуацый з палізняволенымі. І гэта проста пабочны эфект. І калі амерыканцы будуць зацікаўленыя, каб пабочнага эфекту не было ўвогуле з гэтымі рэпрэсіямі, магчыма, маглі б націснуць. Але ўся логіка рэжыма кажа пра тое, што спыняцца рэжым не хоча, не плануе. Магчыма, толькі, напрыклад, вызваліць людзей і, можа,
не так будуць відавочныя гэтай рэпрэсіі. Ну, неяк так выглядае. А вось гэтае вызваленне, яно нават паказвае, што яно не вызваленне. Лукашэнкаўскі рэжым зрабіў усё, каб гэта быў абмен, каб было нібыта злачынцаў на злачынцаў мянялі, каб падкрэсліць гэта. І таму такое пытанне, калі агулам браць, Польшча атрымала толькі Пачобута, і таксама вось іншыя грамадзяне былі вызвалены, але гэта не польскія грамадзяне, а Лукашенко атрымаў нібыта і перамоўны шлях, і ўсіх гэтых там шпіёнаў і злачынцаў, а таксама можа быць атрымаў нешта ад Расіі, Казахстана, Малдовы, ці, мабыць, ёсць нейкія думкі на гэта? Не, глядзіце, думаю, што гэта вялікі поспех польскіх уладаў увогуле. Мы ведаем, што за вызваленне Пачобута змагаліся розныя партыі, гэта кансэнсус палітычны. Мы ведаем, што пачыналася гэта гісторыя яшчэ ў 21 годзе, калі толькі арыштавалі актывістаў Саюзу палякаў і Анджэя Пачобута, калі у гэтых перамовах нават удзельнічаў Нурсултан Назарбаев, якога, па неафіцыйнай інфармацыі, Квасневскі попрасіў, каб ён замовіў там слаўцо за палякаў у Беларусі. Не ведаю, гэта такі складаны шлях. Польша атрымала шмат, безумоўна, яшчэ раз падкрэслю, гэта поспех. Там яшчэ ж былі некалькі грамадзянаў, той самы Гжегаш Гавел, які, відавочна, проста для абменнага фонду яго затрымалі ў Беларусі. Бяроза, наколькі разумею, можа, ён і супрацоўнічаў з польскімі спецслужбамі. Але Польша атрымаў і Лукашенко насамрэч. Калі проста разглядаць гэты абмен, то у рамках гэтых спецслужбаў яны атрымалі кожны сваё. То есть тут не цынічна, але можна сказаць, што яны атрымалі кожны сваё. І гэта поспех, у першую чаргу, лічу поспех для польскіх уладаў. А калі яшчэ больш да цынічнага звярнуцца, я бачыла ў сацыяльных сетках, Александр Апейкін, былы кіраўнік спартыўнага аб'яднання, напісаў пост, які здзівіў, мне падаецца, ўсё грамадства, пра тое, хто такі, чаму Пачобут, чым ён такі важны для Кошт Пачобута. Чаму менавіта ён проста палізняволены. Ці можна неяк акрэсліць гаспадара Апейкіна і іншых людзей, у якіх выклікае пытанне, чаму трэба было вызваляць гэтага чалавека і ўсіх іншых таксама, чаму Пачобут менавіта такі важны? Ведаеце, такі гэты допіс у Фейсбуку, гэта для вельмі маленькай аўдыторыі. Я думаю, што нават каментаваць гэта не трэба, таму што гэта проста спроба хайпаваць на тэме. Але ўсё ж такі, ведаеце, можа, не кожнае грамадства мае аўтарытэтаў. Быў такі час, доўгі час, калі атрымалася так, што медыа проста забівалі аўтарытэты. Ты размаўляеш з чалавекам, он вядомы, аўтарытэт, але там ён таксама чалавек, робіць памылкі. І, можа, у Апейкіна такое адчуванне засталося, што у свеце няма аўтарытэтаў. Я вельмі цешуся, што ў беларусаў ёсць і Беляцкі, і Алексіевіч, і Анджэй Пачобут. Гэта тыя людзі, якія нам даюць арыентыр, якія дазваляюць працягваць верыць увогуле ў чалавецтва, вакол гэта ўсё вар'яцтва тварыцца, а мы бачым, што ёсць нязломныя людзі, Статкевіч. Можна, у нас так шмат. І прыемна, што Апейкіну адказалі ў каментарах. Там 200 чалавек. Больш за 200 адказаў і... Калі шчыра, гэта вось, мы так разумеем, што, гэта вось у Фейсбуку, а абурэнне, якое пайшло, яно, гэта вялікая такая хваля, і... Добра, што ёсць дыскусія, гэта розныя меркаванні ёсць, але яшчэ раз падкрэслю, што беларусы могуць ганарыцца гэтымі людзьмі, і добра, што яны ёсць у нас.